У 12-м ЖЭСе Брэста Тацяна Цудзіла ўжо 12 гадоў працуе інжынерам. Праўда, наладжвае не тэхніку, а суседскія зносіны. Напрыклад, рэагуе на шумы ў кватэрах, выяўляе сацыяльна небяспечныя сем'і і фіксуе сабраныя дадзеныя ў дакументах. Чым не ідэальны перапісчык, таму з лёгкасцю больш чым на месяц змяніла сваю прафесію на памочніка загадчыка перапіснога участка. И здесь мы общаемся непосредственно с людьми, и там у нас идет общение с людьми. В основном, конечно, ответственность большая, так как идет перепись, она идет всеобщно и систематически по всей территории Республики Беларусь. И здесь конкретно нас, конечно, интересует полностью все население, независимо от пола, возраста, а также места регистрации. Аднак падчас сёлетняй кампаніі працаваць прыйдзецца не толькі з людзьмі, а і з тэхнікай. Галоўнае новаўвядзенне перапісу гэтага года – поўная аўтаматызаванай збору інфармацыі. 1898 перапісчыкаў атрымалі планшеты, у якіх усталяваны спецыяльныя бланкі і карта. Першымі працэс вучобы завершылі загадчыкі перапісных участкаў і іх памочнікі і перадалі эстафету тым, чыю працу і будуць кантраляваць падчас перапісу. У складзе перапісчыкаў Брэста выключна студэнты – 186 з універсітэта імя Пушкіна. Ну, понимаете, студенты, они продвинутые у нас молодежь, поэтому я думаю, что им с планшетами будет общаться легко. Почему именно эта группа студентов и выбрана в качестве переписчиков? Потому что они участвовали в переписи 2009 года, я имею в виду категория студентов. Ягор Лебядзеўскі яшчэ не паспеў адчуць студэнцкае жыццё падчас першай сесіі, а ўжо удзельнічае ў важнай грамадска-палітычнай кампаніі. Во-первых, у каждого гражданина, а во-вторых, это как-никак историческое событие. В любом государстве проводится перепись, так чтобы увеличить доходы государства и наладить систему управления. И также, как для меня, как специальность историка-политолога, это очень важно. А для тых, хто не гатовы гасцінна расчыніць дзверы для перапісчыкаў, ёсць адразу два альтэрнатыўных варыянта – онлайн-перапіс і стацыянарныя участкі. Всего в Брестской области создано 98 стационарных участков, в городе Бресте 18. Адреса стационарных участков и время работы можно посмотреть на сайте Главного статуправления Брестской области, в печатных изданиях СМИ размещены также и плюс в жировках. Адзін са стацыянарных участкаў размешчаны ў будынку галоўнага статыстычнага ўправлення Брэсцкай вобласці. Тут і будзе працаваць інжынер Тацяна Цудзіла разам з калегай, а ў дадзеным выпадку загадчыцай перапіснога участка Ларысай Кісялёвай. Здесь жители города могут прийти и произвести перепись. Желательно, чтобы, конечно, приходили с документами, удостоверяющими личными, где есть идентификационный номер. Значит, нам будет проще это все в компьютер заносить, и будет быстрее эта процедура выполняться. Стацыянарныя участкі і онлайн-перапіс пачнуць працаваць у ліку першых з 4 кастрычніка. Уладзіслаў Бондар, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».